Евангелие паводле Лукі. Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, названы Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у пана. Вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, а валадарству яго не будзе канца». І сказала Марыя анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не знаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе, таму і святое, што народзіцца, будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ўжо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплотнай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл.